Усім прывітанне, Зміцер Лукашук у студыі, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі з нашай студыі ў Варшаве. І сёння мы працягваем абмяркоўваць розныя праблемы у галіне гендернай і ўсіх астатніх роўнасцяў з гендернай даследчыцай прафесаркай Ірынай Сідорскай. Добрый день, спадарыня Ірына. Добрый день. Спадарыня Ірына, давайте пачнем наше абмеркаванне з все ж таки унутрыбеларускіх падзеяў. А унутрыбеларускія падзеі гэта тое, пра што мы з вами не адзін раз казалі, гэта невялікая колькасць жанчынаў на кіруючых пасадах у вось этой лукашэнкаўскай вертыкалі улады. Міністарка прызначана новая. На гэтай пасадзе, менавіта на гэтым міністэрстве і была жанчына да гэтага. І цяпер жанчына. Гэта працяг традыцыі, ці вот як вы ўвогуле ацэньваеце ўсю гэтую сітуацыю? Так, гэта працяг традыцыі на самой справе, тому что за увесь час існавання незалежнай Беларусі толькі адзін міністр мужчына узначальваў менавіта Міністэрства працы і сацыяльнай абароны. Заўсёды гэта былі жанчыны, ну і гэта таксама стэрэатып, вось як бы займацца рынкам працы, займацца пенсіямі, там дапамогай, сацыяльнай абаронай, вось гэта тое, у чым жанчыны будуць разбірацца, у чым яны як бы здольныя і гэтак далей. Але я б не сказала бы, што гэта больш такая простая праца, чым, напрыклад, узначальваць Міністэрства абароны альбо там Міністэрства замежных спраў, альбо ўнутраных спраў. І асабліва вось зараз, калі і на рынку працы, і з пенсіянерамі, і з усімі, хто атрымлівае сацыяльную дапамогу, у нас як бы такое складанае становішча. Але так, я згодная з тым, што у нас ёсць одна жанчына-міністарка. Я выбачаюся, можа пераб'ю. А можа быть, тут яны как бы вырашылі, што, ну, умоўна кажучы, ёсць жа ж там мужчынскія нейкія прафесіі, ёсць жаночыя, можа яны вырашылі, што гэта міністэрства, гэта, умоўна кажучы, жаночае міністэрства. Вось я пра гэта і гавару. Вось так, як бы так, адпаведна і мы і думаем, таму што, увесь час менавіта жанчыны узначальвалі гэта міністэрства, яшчэ раз быў толькі адзін мужчына выключэння, а так толькі жанчыны. Але жанчыны яшчэ ў нас узначальвалі Міністэрства аховы здароўя. Гэта вось гэтая як бы мама, мама мамы сына Александра Лукашэнкі, і гэта Лілія Ананіч, якая узначальвала Міністэрства інфармацыі. А так жанчыны ў нас былі толькі менавіта ў Міністэрстве працы і сацыяльнай абароны. Так, вось гэта як быццам тое, чым жанчыны могуць займацца, у чым яны здатныя і гэтак далей. Але глядзіце, што наогул вось тут хочацца сказаць. Па-першае, менавіта ў выканаўчай уладзе у нас менш за ўсё жанчын. Вось калі мы там возьмем парламент альбо там штосьці іншае, там мы знойдзем жанчын. Недастаткова, але знойдзем. Але вось менавіта ў выканаўчай уладзе у нас там каля 25, каля 30 міністэрств, і толькі адно з іх узначальвае жанчына. Толькі адно. Вось мне таксама было цікава, каго прызначыць, бо Ірына Касцевіч, яна ж даўно ўжо пайшла ў дэпутаткі, і было месца вакантнае некалькі месяцаў. І вось я думала, няўжо не будзе ніводнай жанчыны. Не, усё ж такі адна жанчына будзе, але яшчэ раз, сярод міністраў, акрамя яе няма жанчын, сярод віцэ-прэм'ераў у нас ніколі не было жанчын. Вось віцэ-прэм'еры гэта толькі тое, дзе мужчыны. А далей, напрыклад, вось гэтая вертыкаль, у нас, мне здаецца, 118 раёнаў, і толькі 5 з іх узначальваюць жанчыны. То есть вось уся гэтая выканаўчая ўлада, яна у нас мужская. І нават буйнымі там прадпрыемствамі таксама у нас кіруюць мужчыны. Вось жанчын у выканаўчай уладзе амаль няма. Але вернемся да вось гэтай Наталі Паўлючэнкі, якую прызначылі
Ну, што мне, па-першае, хочацца сказаць. Я, па-першае, паглядзела яе біяграфію, і што я бачу. Значыць, яна ўсё жыццё працавала менавіта на баку дзяржавы. Значыць, яна скончыла, між іншым, прыватны універсітэт па спецыяльнасці фінансы і крэдыт. Яна вось менавіта займаецца фінансамі, яна лічыць грошы, яна эканаміст. І ўсё жыццё яна працавала, як я сказала, на баку дзяржавы, спачатку падатковым інспектарам, а потым яна працавала ў мінскім райвыканкаме, потым у адміністрацыі цэнтральнага раёна горада Мінска, потым у мінскім облсполкоме, і уже адтуль прыйшла ў гэтае міністэрства працы і соцабароны. Таму глядзіце, вось гэты чалавек, які як бы ні разу не быў на баку як бы звычайных працаўнікоў, не быў тым больш на баку, напрыклад, прадпрымальнікаў, там вось камерцыйных прадпрыемств недзяржаўных і гэтак далей. Яна як бы увесь час працавала з грашыма, якія зарабіў хтосьці іншы. А яна займалася тым, што гэтыя грошы яна на разныя перадавала нейкім там бакам, але сама яна ніколі гэтыя грошы не зарабляла, і вось тое, што можа, гэта працаваць уже з тымі грошамі, якіх хтосьці іншы хтосьці іншы здабыў. Але яшчэ па-другому, другое, вось на што я звярну ўвагу. На самой справе сёння Міністэрства працы і сацыяльнай абароны гэта вельмі важнае міністэрства. Яно як бы заўсёды важнае, але зараз, калі ў нас такія праблемы на рынку працы, калі ў нас і працадаўцы, і чыноўнікі прызналі, што не хапае такой колькасці рабочых рук, што ў нас, значыць, вось такі дэфіцыт кадраў, значыць, вось гэта праблемы на рынку труда, яшчэ ў нас праблемы з пенсіямі, таму што, зразумела, там трэба рэфармаваць, бо праз некалькі гадоў, у нас там зусім не будзе грошай, у нас 2 мільёны пенсіянераў, і таксама вось са шматдзетнымі сем'ямі, з беспрацоўнымі і гэтак далей. Але я, як выкладчыца, я заўсёды гляджу, якую адукацыю мае чалавек, які вось прызначаны на нейкі пост. І вось яшчэ раз, гэтая жанчына, яна эканаміст, яна займаецца фінансамі, але сёння вось такія міністэрствы узначальваюць у заходніх краінах людзі з вельмі добрай адукацыяй і адукацыяй не такой фінансавай, а хутчэй сацыялагічнай, паліталагічнай, дэмаграфічнай, бо ёй жа трэба займацца развіццём чалавечага патэнцыялу цэлай краіны. Гэта значыць вось менавіта думаць, як будзе развівацца насельніцтва Беларусі, якія тут, значыць, трэнды, што можна зрабіць, як можна палепшыць і гэтак далей. Але я думаю, што яе адукацыі, у яе афіцыйнай біяграфіі нічога няма, вось акрамя гэтага камерцыйнага інстытута, як бы не дапаможа ёй, прынимаць такія стратэгічныя рашэнні. Але яшчэ хацела сказаць, што Лукашенко ёй якія даручэнні даваў, калі прызначаў на гэты пост. Маю на ўвазе, што, значыць, праз там інфармацыю Белта дайшло вось да аўдыторыі. Ён што ёй гаварыў, што вы умееце лічыць грошы. Гэта галоўнае, што, значыць, вось вы умееце рабіць, і вам трэба так падлічыць грошы, каб іх вось хапала на тых, каму гэтыя грошы патрэбны. І ён жа вельмі шмат разоў сказаў, што наша насельніцтва і так мае шмат льгот, што ў нас ужо там усе там зальгоціраваны, што, значыць, у гэтых шматдзетных сем'яў вельмі там шмат грошай, якіх не даходзіць да гэтых дзяцей, і незразумела, што з гэтымі грашыма бывае. І вось калі пачытаеш дзяржаўную інфармацыю, так вось так і разумееш, што перад ёй стаіць задача тыя грошы, якія ёсць,
по-іншаму размяркоўваць, але ад кіраўніка дзяржавы увесь час гучыць, што у насельніцтва і так ужо шмат льгот і дапамогі, ім гэта не патрэбна, грошы цяжка зарабляць, ну вось таму круціцеся, як вы тут можаце. І вось між іншым Лукашенко нічога не гаворыць пра тыя стратныя прадпрыемствы, якія на самой справе як бы маюць шмат такіх льгот і ўжо дзесяцігоддзямі не могуць стаць прыбытковымі, а вось пра гэтыя шматдзетныя сем'і, якіх між іншым у нас 124 тысячы, гэта ну не так шмат. Значыць, вось пра іх гаварыцца пра тое, што значыць ім ужо гэтыя грошы ўжо і не патрэбны, і вось значыць новая міністрка должна як бы павінна навесці тут парадак. Ну ён нічога і не гаворыць пра тых самых шматлікіх міліцыянераў і іншых спецслужбаў, якія ФСЗН нічога не плоцяць, але пенсіі хочуць атрымліваць самі таксама, і каб іхнія жонкі пенсіі з дзецьмі атрымлівалі і муж'я, бо сярод супрацоўнікаў ёсць і супрацоўніцы, таму і яны таксама не плацяць. Таму тут как бы дзіўная задача, то есть атрымліваецца, што як вы лічыце, як яна будзе вырашаць пастаўленыя перад ёю задачы. Я так разумею, что не грамадствам, а Лукашенкам перш за ўсё задачы. То есть что будзе, что ёй застаецца рабіць? Я разумею так, што ніякіх стратэгічных рашэнняў, значыць, ёй прымаць не трэба. Ёй трэба пераразмеркаваць вось тыя грошы, якія ўжо паступаюць у бюджэт. І так Лукашенко ну досыць выразна сказаў, што тыя ж самыя шматдзетныя сем'і, пра якіх ён раней гаварыў, што як нам, значыць, патрэбны новыя беларусы, што гэта ўжо ў яго не прыярытэт. Нічога не было пра пенсійную сістэму, а пенсіянераў у нас амаль 2 мільёны. Нічога не было пра вось гэтых, пра беспрацоўных, но у нас же колькі на самой справе беспрацоўных. Я маю на ўвазе тых, хто зарэгістраваны і якія атрымліваюць, вось калі не, ну, мне здаецца, гэта дакладная лічба, 80 рублёў у месяц. Вось як можна на гэтыя грошы пражыць, але гэта толькі вельмі малая колькасць рэальна безработных. А колькі у нас, напрыклад, тых же людзей, якія атрымалі там адміністратыўны альбо ўгалоўны пераслед па палітычных прычынах, яны не могуць уладкавацца на працу, у іх там ёсць, напрыклад, не паўнагадовыя дзеці, а яны не лічацца як бы беспрацоўнымі і на працу іх не бяруць. Таму вось я думаю, што ў гэтых словах Лукашэнкі вельмі так прагучала, што ну як бы што насельніцтва можа не разлічваць ні на якую як бы ні на клопат, ні на дапамогу, што вось як бы ну колькі ёсць грошай, столькі і будзе, больш не будзе, ну і круціцеся як хочаце. Ну і я думаю, што а вось чаму мы, напрыклад, у апошнія гады там не чуем пра бацьку. Вось раней ён же як бы любіў сябе пазіцыянаваць як бацьку. Ну, бацька ён такі спецыфічны, але ўсё ж такі ну у азначэнне бацькі ўсё ж такі укладаецца ну нейкі там клопат пра людзей. А зараз ён першы, ну першы можа ні пра каго не клапаціцца. За першым толькі ідуць людзі і штосьці гэтаму першаму дапамагаюць. А першы ўжо нікому не дапамагае. Ён вось першы ўсё. Ну, таму што ён уже не бацька, ён уже дзед. Дзед прычым з дэмэнцыяй, і ён уже забыўся, што пра некага там мусіць клапаціцца. Ну, на жаль, так. І вось калі я чула вось яшчэ раз пра прызначэнне Наталі Паўлючэнкі, ну я як бы вось нічога такога добрага для насельніцтва Беларусі, для розных уразлівых груп я нічога не пачула. Так, давайте да іншых тэмаў, тым больш, што іх шмат ёсць у нас, але ёсць цікавае пытанне ад нашага гледача пад нікам «Што адбываецца?». Дакладней, гэта пытанне наштурхнула мяне да ну, можа быць, спробы абмеркаваць яшчэ одну тэму, якую мы з вами не абмяркоўвалі, просто прыгадалася, але калі ёсць на гэту тэму, што сказаць. Што адбываецца, пытаецца. Калі хто ведае, падкажыце, калі ласка, колькі жанчын зараз увайшло ў апошні склад каардынацыйнай рады. Ну, я думаю, што гэта не складана, але я хочу працягнуць далей. А вы глядзіце, назіраеце за тым, што зараз адбываецца вось у гэтым новым складзе каардынацыйнай рады, і мяне больш цікавіць вось гэтая сітуацыя, ну, такой, як бы, умоўна назовем это, войны
паміж Розай Турарбекавай і блогерамі. Вось гэта супрацьстаянне. Ёсць у гэтым гендерны нейкі аспект? Не ведаю, ці ёсць гендерны аспект. Я перш за ўсё бачу сваё падабенства са спадарыняй Розай, бо яна выкладчыца, бо яна даследчыца, і тое, пра што яна гаворыць, ну гэта на самой справе так і ёсць. Яна прафесіяналка, якая ў гэтым разбіраецца і у якой заўсёды ёсць аргументы. Калі вось як бы штосьці блогеры з ёй уступаюць у спрэчку, я бачу, што вось, на жаль, у блогераў няма там ніякіх прафесійных ведаў, а яны вось як бы толькі на паверхні ўсёй гэтай інфармацыі. І таму вось не атрымліваецца ў іх размовы, бо яна хоча, спадарыня Роза хоча капаць глыбока і паказваць, як гэта на самой справе, а ў блогераў, ну, на жаль, ёсць такі вось папулізм, і калі вось я пра гэта гляджу, я заўсёды думаю, што вось тое, што мы называем Лукашенко 2.0, на жаль, гэта такая вялікая рызыка для нас. Што Лукашенку, канешне, мы павінны перамагчы, але мы павінны перамагчы і Лукашенку ў сябе. Бо вось гэтыя аўтарытарныя патэрны, аўтарытарныя мадэлі, калі вось той, хто мацнее, той, хто грамчэй, той, хто можа там умее лепей размаўляць, бо, ну, зразумела, там прафесійныя аратары, прафесійныя блогеры, яны умеюць размаўляць. І гэта, ну, гэта папулізм, гэта тое, што мы бачым зараз нават у Амерыцы, у Трампа і гэтак далей. Вось мне, я тут хутчэй салідарызіруюся са спадарыняй Розай не з пункту гледжання гендера. Гэта таксама ёсць, і зараз я пра гэта скажу, а менавіта як вось робяць гэта выкладчыкі, як робяць гэта навукоўцы, як робяць гэта людзі, у якіх на самой справе ёсць бэкграунд, і яны адказваюць за свае словы. Але наконт гендера таксама, ну, я заўсёды пра гэта гавару, што маленькіх дзяўчынак выхоўваюць так, каб яны былі хорошымі дзяўчынкамі, каб яны былі хорошымі дзевачкамі, вось гэтымі добрымі дзяўчынкамі. А гэта значыць, каб яны былі такімі скромнымі, каб яны былі такімі згаворчывымі, каб яны не ўспрымаліся як агрэсіўныя, як тыя, хто як бы, ну, не палезе ў кішэню за словам і гэтак далей. І гэта перашкаджае жанчынам у палітычнай барацьбе. Бо вось яшчэ раз, калі жанчына выступае так, як, ну, як бы яе рыхтавала да гэтага яе сацыялізацыя, ну, тады яна ўспрымаецца як там не вельмі смелая, альбо не вельмі там, можа, мэтанакіраваная, альбо не вельмі упэўненая ў сваіх словах. А калі яна выступае як мужчына, ну, так ей гаворыцца, ну, так ты там зусім уже ненармальная нейкая жанчына. Таму тут гэта таксама ёсць. Жанчынам удвайне цяжэй у сучаснай палітыцы. Ну, с одного боку, может быть, конечно, хочется таких падыходаў экспертных, глыбокіх, акадэмічных. З другого боку, ну, не толькі ж экспертная супольнасць нейкую робіць палітычную павестку. Павінны быць іншыя і людзі, іншыя бачанні. Безумоўна, так, але мне ўсё ж таки здаецца, калі ў цябе ёсць трыбуна, ты адказваеш за свае словы, і гэта не павінен быць папулізм. Інакш жа, ну, як бы, ну, на маю думку, самая вялікая зараз рызыка, нават не для Беларусі, нават для ўсяго свету, гэта менавіта вось гэты папулізм, засілле тых, хто як бы гаворыць пра тое, што ведае простыя рашэнні складаных праблем. Але мы жывем у складаным свеце, і няма ў гэтых складаных праблем простых рашэнняў. Але калі людзі як бы слухаюць, ну, яны думаюць, што можа на самой справе ёсць гэтыя лёгкія рашэнні, ну, простыя рашэнні, ну, і гавораць, ну, так хай будуць наперадзе тыя, хто ведае гэтыя простыя рашэнні. Але гэта не так. Няма гэтых простых рашэнняў. Добра, я думаю, что мы гэтую тэму абмяркуем. С аднаго боку, вось мы чулі і пазіцыю па гэтай сітуацыі і ад самой
спадарыні Розы. Вось, можна сказаць, трэцейская суддзя нам таксама выказала сваю пазіцыю, але ўсё ж таки салідарызавалася з пункту гледжання выкладчыцкага бэкграунда, даследчыцкага, прафесійнага, і сказала пра тое, што жанчынам складаней, бо сацыялізацыя жанчын робіць іх не вельмі перакананымі ў глазах, у вачах аўдыторыі. Мы праз дзень ці два працягнем гэтую тэму, але ўжо з самімі блогерамі, і мяне адразу папярэджваю цікавіць не столькі сам факт вось гэтага, назовем гэта, супрацьстаяння, а цікавіць, што ўсё ж таки блогеры хочуць зрабіць і якім чынам яны бачуць магчымасці гэта зрабіць у каардынацыйнай рады. Такі палітычны падыход, больш не тое, што давайте тут будзем кідацца якімі-небудзь вот непрыгожымі рэчывамі адзін у аднаго, а скажыце, што вы можете, хочаце, як вы бачыце і гэтак далей. Гэта такі невялічкі анонс. Давайте вернемся да іншых тэмаў, і найперш таго, што чэрвень такі дзіўны месяц у нас. Асабліва калі браць пра Варшаву, так. Чэрвень у Варшаве, ці не зашмат тут розных гей-парадаў. 3 штукі ажно за месяц тут запланаваны, адзін ужо прайшоў. Два ўжо прайшло, бачыце, все-таки адарваўся ад тэмы, даўно не бачыліся са спадарыняй Ірынай. Бачыце, вось вы не бачылі аднаго гей-параду і нічога ад гэтага не здарылася, так? Значыць, зямля ад гэтага не разверзлася, нічога як бы не адбылося такога страшнага. То есть гэта значыць, што калі праходзяць гэтыя прайды, то як бы і нічога страшнага. Тут два моманта. І тое, што я пра адзін даведаўся, са мной нічога страшнага не здарылася, і што я пра другі не даведаўся, са мной тоже нічого страшнага не здарыўся, што я пра гэта не ведаю. Так, таму што гэта разнастайнасць, людзі розныя, з рознымі ідэнтычнасцямі, і тое, што, напрыклад, актуальна для людзей адной ідэнтычнасці, можа быць зусім не актуальна для людзей іншых ідэнтычнасцей, але галоўнае, каб, усе людзі былі пачутымі. Тут мне, як бы здаецца, ніякіх праблемаў не павінна быць. Але так, на самой справе, чэрвень – гэта месяц гонару ЛГБТК плюс людзей. Вось менавіта чэрвень, у чэрвеню шмат такіх розных акцый, мерапрыемств, і у тым ліку вось гэтыя парады годнасці, прайды, прайд, англійскае слово, якое азначае годнасць, гонар, і вось гэтыя прайды. Між іншым, не вельмі карэктна называць гей-парадамі, бо у іх прымаюць удзел жа не толькі геі, але яшчэ іншыя квір-людзі. Таму вось як бы лепей называць альбо прайды, альбо парады годнасці і гэтак далей. Значыць, чаму парады? Першы такі парад прайшоў у 1970 годзе ў Нью-Йорку. Глядзіце, вось уже больш за 50 гадоў праходзяць як бы кожны чэрвень гэтыя парады, і яшчэ раз нашая планета існуе, нічога як бы не здарылася і гэтак далей. Яны праходзяць па вось гэтай даўняй амерыканскай традыцыі парадаў прадстаўнікоў розных нацыянальнасцей у Амерыцы. Вось Амерыка такая шматнацыянальная краіна, і там вельмі распаўсюджаны парады нейкіх нацыянальных меншасцяў. Напрыклад, там ірландцы ідуць у дзень святога Патрыка, альбо там мексіканцы на, значыць, вось Майку де Сіо, альбо там італьянцы у дзень Калумба і гэтак далей. Між іншым, мы гэтаксама ходзім па Варшаве альбо па Вільнюсу менавіта на дзень волі. І мы з'яўляемся такой жа самай меншасцю, напрыклад, для Літвы альбо для Польшы, як квір-людзі з'яўляюцца там у сваіх краінах. І вось чаму мы ходзім пад чырвона-белымі сцягамі. Мы хочам, каб быць прадстаўленымі, хочам, каб нас бачылі, і гаварым пра тое, што мы існуем, у нас ёсць свае мэты, у нас ёсць свае патрэбы. І тыя ж самыя, напрыклад, палякі, яны ж не гавораць нам, ладно, мы вас тут прынялі, вы так уж і быць, значыць, тут жывіце, працуйце, але каб мы вас ніколі не бачылі, каб вы тут не хадзілі, значыць, пад сваімі, значыць, гэтымі адметнымі сцягамі, і наогул, значыць, забудзьцеся пра тое, што вы беларусы, вы зараз, значыць,
уже раз вы ў Польшы, то вы, значыць, уже новыя палякі. Но нам же ніхто гэтага не кажа, і мне здаецца, што гэтаксама трэба ставіцца і менавіта да парадаў годнасці. Гэтыя людзі, якія меншасць, безумоўна, яны паказваюць сябе, расказваюць пра тое, што яны існуюць, яны такія ж самыя людзі, яны працуюць, яны плацяць падаткі, яны там законапаслухмяныя людзі, і яны павінны карыстацца усімі тымі правамі, якімі карыстуецца там сексуальная альбо гендерная большасць людзей. Вось у гэтым сэнс парадаў роўнасці, прайдаў, месяцаў прайду, сэнс у тым, каб паказаць, што такія людзі існуюць, каб паказаць, што ў іх ёсць тыя ж самыя патрэбы, як у іншых людзей, і вымусіць грамадства змяніць нейкія законы, штосьці адмяніць і гэтак далей. Дарэчы, вось і на гэтых прайдах, што прайшлі, беларусы адзначыліся у тым сэнсе, што паліцыя іх затрымала. Што там было? На жаль, вось бачыце, мы заўсёды ведаем штосьці дрэннае. Тое, што, напрыклад, шмат беларусаў, беларусак таксама шлі у гэтых калонах, шлі пад гэтымі сцягамі, а яшчэ шмат беларусаў яны не шлі, але стаялі і, значыць, хлопалі ў ладошы тым, хто шоў, пра гэта мы як бы зусім не ведаем, бо гэта як бы норма. Але на самой справе так, некалькі чалавек, якія перашкаджалі менавіта вось калоні, якая праходзіла паміж іх. Іх паліцыя польская некалькі разоў як бы прасіла гэтага не рабіць, але яны ўсё ж такі, значыць, рабілі гэта, і паліцыя вымушана была як бы ўзяць іх пад стражу, бо яшчэ раз, не абавязкова, я вось думаю, што не абавязкова, напрыклад, вельмі добра там адносіцца да квір-людзей, мець квір-людзей сярод там сяброў. Гэта як ты хочаш, ты можаш па-іншаму, але ты не павінен перашкаджаць людзям, які, на самой справе нічога дрэннага не робяць. Яны такія ж людзі, як ты. Гэта як бы, такая сагласаваная акцыя. Яны гавораць пра сябе, пра свае патрэбы. Так чаго ты людзям перашкаджаеш? Для чаго? Это зараз про необходность белорусам быть больше толерантными. Так мы ж и так толерантные. Вот спытайте у любого, что скажете про белорусов, и все начинают вот гэтые пригожие мифы нам говорить, мы ж такие толерантные. Вось на самой справе гэта я таксама думаю, что на жаль у большасці гэта міф, бо мы думаем, мы палками бить гэтых людей не будем. Так уж і быць, вось у чым наша талерантнасць. Хай яны жывуць, але хай яны нічога пра сябе не гавораць, хай яны не паказваюць, што яны вось менавіта такія, і хай яны ні ў якім разе пра свае правы нічога не кажуць. Я яшчэ раз гавару, гэта вось тое самае, мне здаецца, што нам гэта вельмі як бы відавочна. Вось мы прыехалі, вымушаны былі прыехаць у іншыя краіны. Іншыя краіны нас прынялі, але гэтыя краіны не гавораць, а вы толькі сидзіце ціха і нікому не гаварыце, што вы беларусы. І не гаварыце ні на сваёй мове, не насіце там свае чырвона-белыя стужкі, нічога пра свае правы не заяўляеце. Вы тут што, хочаце там нейкіх прывілегій? Не, вось у нас ёсць сваё насельніцтва, мы для іх павінны штосьці рабіць, а вас мы ўзялі, вось працуйце, жывіце ціха, але каб мы пра вас нічога не чулі. Вось гэтаксама. Гэта розныя сацыяльныя групы, розныя ідэнтычнасці. І вось мы зараз адчуваем, што такое быць меншасцю там у чужой краіне. Гэтаксама квір-людзям быць сярод гетэранарматыўных і гетэрасексуальных людзей. Але правы ва ўсіх людзей павінны быць роўныя. Як там прапаганда кажа, дакладней, атрымліваецца, гэта прапаганда вось гэтых вось нетрадыцыйных сексуальных арыентацый. Глядзіце, так, на самой справе, я вось думаю, у гэтай прапаганды ёсць нейкая логіка. Вось ці ёсць у яе нейкая логіка, і думаю, што няма ніякай.
колькі фільмаў, кніг, спектаклей, серыялаў напісана і пастаўлена, напрыклад, пра гетэрасексуальнае каханне. Ну, значная большасць. А, напрыклад, пра гомасексуальнае каханне, ну, вельмі няшмат кніг, фільмаў і гэтак далей. Так тады, калі б гэта была прапаганда, тыя ж самыя геі, калі паглядзелі, ну, напрыклад, там рамантычную камедыю пра мужчыну і жанчыну, ну, так усё яны павінны былі перавыхавацца і стаць гетэрасексуальнымі. Паддацца прапаганде. Ну, паддацца прапагандзе, калі гэта б усё прапаганда. Чамусьці гэтага не адбываецца. Так чаго, як бы, улада баіцца, што гетэрасексуальныя людзі, калі паглядзяць на гомасексуальных людзей, стануць гомасексуальнымі. Ну, можа быць, людзі, якія ўжо, ну, пэўным сэнсе там разабраліся са сваёй сексуальнай арыентацыяй, там, і гэтак далей, можа быць, і не. А калі мы гаворым пра дзяцей-падлеткаў? Не, і дзеці-падлеткі таксама, ну, па-першае, менавіта так, інтарэсамі дзяцей і падлеткаў можна прыкрывацца так вельмі. Прапаганда гэта любіць рабіць, і пад, як бы, шыльдачкай аховы інтарэсаў дзяцей і падлеткаў вельмі шмат дрэннага на самой справе робіцца. Але сексуальная ідэнтычнасць альбо там трансгендерная ідэнтычнасць гэта не тое, што можна змяніць, тое, што можна выхаваць. Гэта тое, што ў чалавека ад нараджэння. Ну, я не ведаю, но вось калі ў мяне, напрыклад, блакітныя вочы, а можа, я бы хацела, каб у мяне былі чорныя вочы. Ну, я магу вельмі гэтага хацець, каб у мяне былі чорныя вочы. Я магу глядзець, ну, напрыклад, вельмі шмат карцін, дзе, значыць, намалёваны людзі з чорнымі вачыма. Але ад гэтага мае вочы блакітныя не стануць чорнымі. Гэтаксама з сексуальнай ідэнтычнасцю. Чалавек з ёй нарадзіўся, ён не можа яе змяніць. Таму, калі мы бачым, вось, калі гетэрасексуальныя людзі бачаць гомасексуальных людзей, ну, яны не паддадуцца гэтаму дрэннаму прыкладу, яны застануцца такімі, якімі яны і былі. Ну, немагчыма змяніць сексуальную ідэнтычнасць. Вось немагчыма, ні пад ніякай прапагандай. Але гэта ж, калі прайд, гэта не прапаганда, гэта прадстаўленасць. Гэта людзі паказваюць, што яны ёсць, яны існуюць, і яны патрабуюць для сябе, для сваіх дзяцей, для сваіх родных тых жа самых правоў, якія ёсць у большасці. Ну, гэтаксама, я не ведаю, чорнаскурыя амерыканцы патрабавалі для сябе правоў. Гэтаксама жанчыны патрабавалі для сябе правоў. Ну, гэта тое самае. Так, Тед Фокін піша, щось я заплутався, що об'єднує білорусів та ЛГБТ у Польщі. Ну, об'єднує тое, откажу я, може бути спочатку, що меншості. Меншості. То есть не сексуальные ориентации, а стан, вось, может быть, у грамадстве. Меньшасць с одного боку, меньшасць с другого боку. Як и украинцы, гэта зараз меньшасць у Польшчы той же самой. И их таксама аб'ядноўвае яны ў роўных вось правы меньшасцяў зараз польскіх, дакладней беларускіх, украінскіх, ЛГБТ у Польшчы, да прыкладу, ці ў іншых краінах. Так, і калі вось мы нацыянальная меншасць у Польшы, мы вымушаны сябе паказваць, мы вымушаны пра сябе гаварыць, ну каб вось Польша пра нас не забывалася, бо як бы у яе няма такой неабходнасці, яна на самой справе дбае перш за ўсё пра польскіх грамадзян, а вось мы паказваем, што мы існуем, што мы законапаслухмяныя, што мы так добра працуем, што мы платім падаткі, што мы узбагачаем польскую культуру і гэтак далей. Ну, вось у гэтым сэнсе мы таксама адстойваем свае правы, паказваем іх. Гэтаксама, як квір-людзі, ЛГБТ-людзі паказваюць, гавораць пра свае правы ў, значыць, сваіх краінах. Ну, і зараз мы з вами ступім на тонкі лёд. Давайте. Гэта у тым сэнсе, што, от глядзіце, што ў Варшаве былі і гэтыя прайды і былі, умоўна кажучы, антипрайды, ці тыя, хто выступаў супраць іх. Так, дарэчы, вось у Кіеве таксама
хай і кароткі, але прайшоў такі вось прайд, і былі потым таксама шэсці супраць гэтага, і тыя, хто выходзіць супраць, што ў Кіеве, што ў Варшаве, што ў іншых гарадах, яны выходзяць пад лозунгам за традыцыйныя каштоўнасці. І вы запусцілі такую тэзу, што вось гэтыя традыцыйныя каштоўнасці, яны ў прынцыпе робяць дзесьці нават з ворагам нейкіх такіх саюзнікаў ці што, тых же самых беларусаў ці украінцаў з Пуціным. Ну вось на самой справе так і атрымліваецца. Калі значыць, атрымліваецца так, што галоўны той прапагандыст традыцыйных каштоўнасцей гэта Пуцін, а за ім і Лукашенко. Вось менавіта гэтыя рэжымы за традыцыйныя каштоўнасці. І мы ведаем, што там у Расіі уже і супраць ЛГБТ і тое, і супраць там прапаганды нетрадыцыйных зносін прынята. У Беларусі, на жаль, думаю, гэта таксама будзе. Ну вось як бы такія тыя, хто як бы на баку традыцыйных каштоўнасцей. А з іншага боку, калі вось мы паслухаем, а як бы з-за чаго ва ўкраіне ідзе вайна, з-за чаго Пуцін уварваўся ва ўкраіну. Значыць, зразумела, там нацысты, але яшчэ там як бы робіцца Еўропа, там, значыць, вось гэтыя ЛГБТ, там гендерна-нейтральныя прыбіральні, там забыліся пра, значыць, традыцыйныя каштоўнасці, і трэба вось, значыць, спасці брацкую Украіну, каб, значыць, у яе не прыйшла Еўропа. Да, а традыцыйная каштоўнасць і нават сексуальная правільная арыентацыя з пункту гледжання Пуціна – это любіць Расію і рускі мір. Ну так, і калі вось ты чуеш пра тое, што вайна ідзе таму, што, значыць, у Кіеве, не ў Кіеве, ў нейкім там іншым украінскім горадзе знайшлі гендерна-нейтральныя прыбіральні, канешне, пытанне на самой справе, ці былі яны гендерна-нейтральнымі, ну так ты думаеш, так як жа можа быць на самой справе Пуцін са сваімі традыцыйнымі каштоўнасцямі і людзі, у тым ліку беларусы, якія ваююць на баку Украіны, і яны таксама як быццам за гэтыя традыцыйныя каштоўнасці. Так як бы на самой справе вы хто? Як бы вы ідэйныя ворагі, альбо вы хаўруснікі, вы саюзнікі і гэтак далей. І вось я думаю, што тут трэба быць вельмі уважлівымі і разумець, што вось менавіта зараз рускі мір, он вакол сябе збірае вось гэтыя кансерватыўныя правыя сілы, якія за традыцыйныя каштоўнасці, і ў тым ліку гэта ўсё супраць дэмакратыі, гэта ўсё супраць лібералізму, гэта ўсё супраць Украіны. Ну і вось так, ну калі вайна ідзе за тое, што ва ўкраіне забыліся пра традыцыйныя каштоўнасці і набудавалі гендерна-нейтральныя туалеты, ну так нейкі когнітыўны дысананс тады на самой справе наступае. Ну, я толькі хацеў бы адзначыць, што палова Расіі як мінімум ходзіць у гендерна-нейтральныя туалеты на сваіх падворках, ну такія, ведаеце, драўляныя, типа ачко. Вот гендерна-нейтральны, можа быць, разабраліся б там, я ўжо не кажу пра дарогі. Да, дакладна, жаночых і мужскіх прыбіралін там няма, там адна. Ну што ж, на жаль, не ўсе тэмы паспелі абмеркаваць, но думаю, што наступным разам, тым больш, што праз пэўны час, а дакладней з ліпеня мы вяртаемся да нашай традыцыйных штотыднёвых сустрэч, і будзе больш магчымасцяў нам гэта ўсё распавядаць вам. Дзякуй вялікі. Ірына Сідорская, Зміцер Лукашук былі з вами. Слухайце, глядзіце, подписывайтеся, ну і не будьце хаўруснікам Пуціна. Да сустрэчы, жыве Беларусь і слава Украіне.